Гарадскі пасёлак Октябрскі сустракае свежымі шматпавярхоўкамі, побач з якімі страла крана завісла над будаўнічай пляцоўкай. Усяго ў пасёлку 3 мікрараёны, 2 з іх новыя. Кватэры тут нятанныя, бо раён у экалагічным плане лічыцца чыстым. Затое тыя, хто мае патрэбу ў паляпшэнні жыллёвых умоў, могуць атрымаць уласнае жыллё ў новым доме. Сям'ю, якая вось-вось справіць наваселле, пагутарыла Марына Джалая. У сваю трошку з 4 дзецьмі хутка заселяцца камароўскія. Асноўны рэсурс – дзяржпадтрымка для шматдзетнай сям'і. Частка сродка – уласнае зберажэнне. Прасторная кватэра прадавалася ўжо з рамонтам. Засталося абставіць мэбляй. У жніўні Алена, Дзяніс і іх дзеці плануюць адсвяткаваць наваселле. Пакуль жывуць у невялікім прыватным доме. 2 гады таму колькасць іх дзяцей павялічылася адразу ўдвая. Алена нарадзіла двойню. У Артёма і Уладзіка з'явіліся сястрычкі Вераніка і Дамініка. І стала цесна. Муж і жонка кажуць, не чакалі, што трымаюць у гэтым доме кватэру. Чарга ж вялікая. Камароўскім пашанцавала. Некалькі дзён таму ім уручылі ключы. Зараз сям'я з гонарам праводзіць экскурсію па ўласных метрах для нашай здымачнай групы. Мы подходим к нашей квартире. Наша трехкомнатная квартира. Здесь будет зал, здесь кухня. Сейчас мы идем в детские. Это комната для наших мальчишек. Здесь мы заказали шкаф. Две кровати будет стоять и на всю стену стол письменный. Артём и Уладзік облюбовали себе покой и уже ведают, какая мебля у им будет стоять и кто станет сочить за парадком. Здесь будет шкаф, здесь кровати, а там компьютер и стол. С братом будешь делить комнату, да? Да. И ты с ним жил до этого тоже в комнате? В одной, да? Не в одной. Не в одной, а сейчас будете уже вместе? Да. Как ты настроен? Будете ладить? Дружить будете, когда будете? Ну да, будем дружить. А порядок будете наводить в своей? Да. Брат дома не наводит, но может быть наводить здесь. Дзянісу больш даспадобы жыццё ў прыватным доме. Кажа, прадаваць яго не будуць, пакінуць у якасці дачы. Але кватэра для вялікай сям'і вельмі своечасова. Добра, што ў Октябрскім будуюць дамы. Большой плюс, да, в том, что квартира сдавалась с отделкой, то бишь ничего практически делать не нужно. Заезжай, заставляй мебелью и живи себе свое удовольствие. Дарэчы, на 1 червеня у Октябрскім на уліку тых, хто мае патрэбу, бо ў паляпшэнні жыллёвых умоў знаходзілася каля 100 чалавек. Да канца года жыллём плануюць забяспечыць усіх. Усяго ж па вобласці сёлета для гэтай катэгорыі грамадзян з дзяржпадтрымкай пабудуюць каля 170 тысяч квадратных метраў. Гэта крыху больш, чым было летась. Марына Джала, Евген Макенка, тэлерадыёкампанія «Гомель» з Октябрскага района.